Аматары БГК яшчэ доўга будуць памятаць бліскучую перамогу мяшкоўцаў над нямецкім кілем у 13-м туры Лігі чэмпіёнаў. Але тады ж сённяшні праціўнік мяшкоўцаў партугальскі Порту і пахаваў надзеі брастаўчан на выйсці ў плэй-оф, атрымаўшы перамогу над Вардарам і павялічыўшы перавагу па ачках у чэмпіянаце. Таму сустрэча з Порту ўжо турнірнага значэння не мела. Нягледзячы на гэта, БГК імя Мяшкова падарыў сваім балельшчыкам яскравую і эмацыйную гульню. Хоць урэшце і саступіў партугальцам з лікам 32-35. На балельшчыцкіх трыбунах у падтрымку любімай каманды удзельнікі і юнацкага турніру па гандболе «Зубр-кап». Так как здесь клубы европейского уровня и много всего интересного можно увидеть. Можно учиться разным всяким приемам, всяким хитростям. И все это потом включать в свою игровую практику. Сустрэчы юных гандбалістаў 2004, 2006 і 2008 гадоў нараджэння з паўфінальнага этапу «Зубр-кап» за 11 і 14 месцы прайшлі на маларыцкай пляцоўцы. Па выніках у старэйшай узроставай групе пуцёўкі ў мацнейшы дывізіён атрымалі гульцы з Магілёва і Маларыты. Конечно же, нельзя передать эти ощущения от игры с какими-то новыми людьми, те, которые могут превосходить тебя значительно по каким-то параметрам. И это, безусловно, приносит огромнейший опыт, и ты становишься ближе к своей цели. На пляцоўцы ў спорткомплексе «Вікторыя», дзе яшчэ гучала рэха эмоцый Лігі чэмпіёнаў, брастаўчане прымалі гасцей міжнароднага турніру з удзелам спартсменаў 2002 і 2004 гадоў нараджэння з Мінска, Гомеля і балгарскага Бургаса. У выніку ва ўзроставых групах перамога за гаспадарамі і сталічнымі гульцамі. Гандбол, который сейчас играем, мы играем от сердца, от души, и мы хотим показать, что в Болгарии тоже есть гандбол, и играем как люди. Супрацьстаянне за пераможны кубак «Зубра» у юных аматараў ручнога мяча працягнецца ў бліжэйшыя выхадныя. А гандбалісты БГК імя Мяшкова ў гэтыя дні вядуць матчы з камандай Пекінскага універсітэта за выйсці ў 1/4 сэха лігі. Вераніка Якавец, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».